Добрый день, поважаныя сябры. Сегодня мы запрашаем вас у наш белорусский куток спадчына. На экскурсию так жили наши продки. Вось гэта ступа з таўкачом, у якой таўклі муку. Пранік, сіта, драўляная карыта, неабмалочаны стоп лёну, драўляная цацка. Драўляная цацка. Яны былі папулярны ў выглядзе пілавальшчыкаў. Рабілі і нейкія другія хаты. Драўляныя цацкі. Яны перадавалі нейкі рух. Напрыклад, куры, што клююць зерні, матылі, што махаюць крыламі, бо мядзведзі на веласіпедзе. Доліцтва. Доліцтва – гэта драўляная хата. Першым выбіралася месца, бо нельга было будаваць хату на скрыжаванні дарог, або дзе раней была лазня. Шчаслівым лічылася тое месца, якое аблюбавалася для адпачынку рагатая жывёла. Для пабудовы жылля выбіралі дрэва. Нельга было рабіць хату з асіны. Это дрэва лічылася нячыстым. Забаранялася ў будаўніцтве жылля таксама і дрэва, паваленае бурай. Хата была закончена тады, калі ў ёй была зроблена печ. Печ – гэта сімвал цяпла, утульнасці. Першым у жыллё заходил святар. Ён накрапляў хату свянцонай вадой, а пасля яго заходзілі ўжо ўсе астатнія. У ліку першых прадметаў у хату ўносілі дзяжу. Гэта культ хлеба. У зімовы час хата ператваралася ў рамесніцкую майстэрню. Тут ткалі, пралі, шылі адзенне, плелі лапці. Лапці – найбольш пашыраны абутак беларускага сялянства. Яны існавалі розных відаў і назвы. Напрыклад, глухія, сляпыя, зрачыя, шарбатыя. Рушнікі – прадаўгаваты кавалак тканіны. Яны існавалі розных відаў. Напрыклад, рушнікі-уціральнікі служылі для бытавых патрэб. Рушнікі-трапкачы. У іх насілі абед у поле. Рушнікі-набожнікі павязвалі на руках маладых. Рушнікі-абудзённікі служылі галаўным уборам для жанчын. Абрус. Абрус – гэта пляцёны або вязаны выраб, якім засцілаюць стол. На покуце стаяў засланы абруславым стол, на якім пакідалі хлеб, пакрыты рушніком ці абрусам. У будні дзень уся сям'я садзілася за стол, засланы абрусам. У нашым куточку вы пабачыце на белым фоне вышываныя абрусы. Вышывалі чырвоным колерам. Это колер жыцця і сонца. Дабаўлялі крыху чорнага, таму што жыццё не вечна. Гаршочкі для гатавання ежы. Збанкі. У іх трымалі малако. Малако доўга не скісала. Гладыш. Збанок без ручкі, шырокае горла. Гаршок. Пасудзіна з пукатымі бакамі. Вырабы з паперы. Выцінанка. Гэта ажурны ўзор. Ёй упрыгожвалі вокны, паліцы, дзверы. Яе рабілі з белай ці каляровай паперы. Жалезныя вырабы. Серп, жнець і жаць. Драўляныя вырабы. Дрэва сяўклі, даўблі, драўляныя лыжкі і іх разнавіднасці, апалонкі. Лыжкі вялікіх размераў і ёмкасці. Конаўка. Пасудзіна з ручкай для пітва. Драўляны коўш для мукі. Красніца. Прадмет жаночай працы. Вось і закончылася наша невялікае падарожжа ў куток спадчына. Вялікі дзякуй за ўвагу!